Добрый дзень, паважаныя гледачы. Мінулы раз я абяцаў сёння пагаворыць пра рэчы, павязаныя з, так бы мовіце, усходнім напрамкам геапалітыкі ды этнапалітыкі нашай прасторы, але фактычна вымушаны адступіць сёння ад гэтага абяцання. Я шчыра спрабую гэта зрабіць наступны раз, але сёння ўсё ж такі вымушаны павяртацца да тэмы больш павязанай з апошнім відеам, то бок з тэмай уласна беларускага нацыянальнага праекту, а дакладнейша з атакамі на яго. Перш за ўсё, я цудоўна ведаю, нават маі сябры кажуць мне, і яны здзіўлены, чаму я звяртаю увагі на быццам бы аргументы, на аргументы быццам бы маргінальныя такой секты тых людзей, пра якіх будзем гаворыць сёння. И тут я хочу сказать, что я сур'ёзна насамрэч стаўлюся да канцэптуальных аргументаў, не глядзячы на тое, што ты, хто зараз сёння агучваюць іх, яны могуць выглядаць як маргіналы. У рэшце рэшт, давайте шчыра, я таксама сёння шмат для каго выглядаем як маргіналы, таму нічога такого кепскага у тым, што адні маргіналы будуць дыскутаваць з іншымі маргіналамі, няма. Але калі сур'ёзна, я лічу, што сур'ёзныя канцэптуальныя аргументы, яны патрабуюць сур'ёзнага дакладнага адказу. І сёння я буду гаварыць пра тое, што пра спробы гэтай групы, так бы мовіць, дыскрэдытаваць беларускі нацыянальны праект, у тым ліку ігонным усходнім паходжаннем. То бок, мова ідзе пра тое, што, як мы ведаем, гістарычна, калі мы гаворым пра гістарычныя рэгіёны, Беларусь гэта назва, якая закранала пераважна рэгіёны сённяшняй усходняй Беларусі ды часткова захадняй часткі сучаснай Расіі. А гістарычна рэгіёны ад Менску ды захадняй, яны лічыліся гістарычнай Літвой. Канешне, там Палесе і Падляшше гэта асабістыя справы. Дык гэтыя людзі, якія без прыпынку атакуюць беларускі нацыянальны праект, і яны спрабуюць яго прадставіць як такую з'яву усходнюю, варожую, альбо чуждую захадняй цывілізацыйнай прасторы. Яны у тым ліку кажуць, што быццам бы беларускі нацыянальны праект быў вытвараны людзьмі з паходжаннем з Беларусі ў гістарычным сэнсе. То бок, што гэта не мела нічога агульнага з гістарычнай Літвой, то бок захадняй часткай, з цэнтральна-захадняй часткай, дакладнейша сучасная Беларусі, з яе жыхарамі і гэтак далей. Канешне, гэта проста відавочная хлусня, відавочная ды проста бессумленная хлусня, але у мяне у тым ліку ёсць асабістыя прычыны на гэта рэагаваць. Я спрабую зараз растлумачыць гэта. Таму што з аднаго баку, як вы ведаеце, я
аднім з прадстаўнікоў усходнеакрыўскай платформы, якая аб'ядноўвае Смоленскі рэспубліканскі цэнтр ды Пскоўскі рэспубліканскі цэнтр. То бок можна сказаць, што мы ты самыя усходнікі, пра якіх гавораць гэтыя людзі. Але адбылося так, што нашы найшчыльныя такія сябры у беларуская прастора, беларуская у сучасным сэнсе гэтага слова, гэта менавіта людзі захадняга паходжання. То бок Менск гэта мага быць найбольш усходняя частка гэтая прастора, а там усе астатнія гэта людзі паходжаннем з Менску ды на захад. То бок гэта якраз землі гістарычнай Літвы, Бересця, Ваўкавыск, Віленшчына і гэтак далей, і гэтак далей. І што менавіта для мяне было так цікава і нават мела асобую вартасць, калі мы пазнаёміліся з Зіноном Станіславовичем Пазняком, і калі ён падтрымаў наш праект, і калі ён рабіў прамову на нашай імпрэзе. І ведаеце, гэта былі не проста фармальныя такія рэчы. То бок мы адчувалі з яго баку такое айцоўскае стаўленне. То бок гэта нешта такое, што складана так растлумачыць рацыянальна, але некае пачуцце такой роднасці. То бок чалавек якраз ён жыхар Віленшчына, то бок ён там нарадзіўся, там жылі его бацькі, ягоны род. То бок гэта сапраўдны прадстаўнік гэтай літоўскай, так бы мовіць, у гістарычным сэнсе Беларусі, альбо беларускай Літвы, Віленшчыны, і пра якіх кажуць гэтыя сектанты, што яны не маюць нічога агульнага з гэтай прасторай Беларусі у вузкам гістарычным сэнсе. Але і чаму я менавіта так реагую з асабістага, у тым ліку, пункту гледжання? Таму што мы гэта ад нашых падплечнікаў адчуваем абсалютна інакш. То бок мы адчуваем проста роднаснае стаўленне. І зараз ад Зінона Станіславовича да Смаленшчыны, да Пскоўшчыны, і як не проста да хаўруснікаў палітычных, а як да людзей адной крыві, як да суайчыннікаў фактычна. І, дарэчы, і гістарычна нават, калі мы паглядзім, хто там больш за ўсё тлумачыў гэтыя рэчы ды даследаваў з навуковага пункту гледжання у сярэдавішчы беларуская нацыянальная інтэлігенцыя. У тым ліку гэта быў віленскі Ян Станкевич, якой просто там дакладна даследаваў рэчы, павязаныя не проста з усходам сучаснай Беларусі, а з гэтай прасторай от Пскову і нават да Рязані, які ён лічыў часткай этнічнай великолітвінскай прасторы. І, дарэчы, калі мы будзем дакладнейшы гэта тлумачыць, нават Смаленск гэта не так, чтобы усход. То бок усход гэтая прастора, гэта хутчэй Рязань, гістарычна, канешне. То бок землі Рязанскага княства, якія былі шчыльна так павязаны з Смаленскім княствам, з Вялікім княствам літоўскім таксама. А для гэтай прасторы Смаленск гэта хутчэй цэнтр, а не ўсход. Але гэта ўжо так,
калі мы будзем гаворыць ну зусім з гістарычнага такого пункту гледжання. До того ж хочу дадаць, что ну, мы маем у тым ліку і замежныя прыклады, як вось просто ну, назвы адной гістарычнай землі яны пашыряліся на прасторы іншых гістарычных земель, але адной ну, этнічнай супольнасці. Ну, напрыклад, як вы ведаеце, я жыву ў Чэхіі, і што цікава, што ну, гэта Чэшская Рэспубліка, так, але гістарычна Чэхія гэта толькі адна з трох вось земляў сучаснай Чэшскай Рэспублікі. І ну, у гістарычным сэнсе, напрыклад, Марава гэта нешта іншае, і Сілезія таксама. Вось. І таму ну, сёння гэта ўсё як бы называецца Чэхіяй, і жыхары называюцца таксама чэхамі, ну, прынамсі, грамадзянамі Чэшскай Рэспублікі. Але гістарычна яны ведаюць, што Чэхія гэта толькі вось частка гэтай этнічнай прасторы, у тым ліку там ё Марава, там ё Сілезія, і яны маюць пэўныя ну, розныя прыкметы, але гэта ўсё ну, як мінімум один сучасны палітычны народ альбо палітычная нацыя. То бок таких насамрэч прыкладаў, калі вось назва толькі адной гістарычнай землі яна выкарыстоўвалася для этнічнай прасторы, у складзе якой былі і іншыя гістарычныя землі з іншымі назвамі, іх шмат. І ну просто рабіць з гэтага ну, нейкую трагедію альбо сенсацыю, там нешта пытацца вось спрабаваць ператлумачыць, гэта ну, гэта абсалютная спекуляцыя. Дык вось, але калі мы павяртаемся к галоўнай гэтай тэзе, што быццам бы беларускі нацыянальны праект ён быў ну, вытвараны людзьмі толькі вось беларускага в вузкам сэнсе гэтага слова альбо усходняга паходжання, ну, гэта абсалютная хлусня. Справа ў тым, што гэта было наадварот. То бок мы ведаем, что на челе беларускага нацыянальнага праекту в большасці якраз былі людзі заходняга паходжання, і таксама гэта людзі былі Менск, ну, гэта было найбольш усходняя вось з гэтая прастора, і потым на захад да Бересця, да Віленшчыны. І калі мы пачынаем глядзець, вось хто там працаваў у нашай Ніве і хто ачаляваў Беларускую Народную Рэспубліку, дык у пераважнай большасці гэта менавіта людзі заходняга літоўскага гістарычным сэнсе паходжання. І ну, чаму гэта асабліва смешно чуць? Таму што наадварот, вось сёння ворагі беларускага нацыянальнага праекту з іншага баку, з баку, так бы мовіць, ваты, то бок рускага міра, расійскага свету, яны наадварот, што яны кажуць? Яны кажуць звычайна, што беларускі нацыянальны праект его стварылі палякі. То бок Каліноўскі был паляк, і усе вось гэтыя людзі, браты Луцкевічы, там Багушевіч, Скірмунт, гэтак далей, яны былі палякамі. І калі яны ўжо пабачылі, што вось вялікі польскі праект, ён не атрымліваецца ў гэтыя прасторы, яны быццам бы спецыяльна вось ужо выбралі іншы шлях і пачалі там рабіць вось такі антырускі праект аб
тым ці іншым шляхом вось адарваць гэтую частку прасторы ад Русі матушкі, ды фактычна яе зрабіць часткай захадняй цывілізацыі, вось вакол Польшчы. Ну, смех смехам, канешне, але гэта такі смех не на роўным месцы, шчыра кажучы, таму што вось пэўныя падставы вось для такіх меркаванняў гістарычна таму што, як мы ведаем, ну і нічога кепскага ў гэтым няма, што насамрэч вот шмат хто з лідераў, з ідэолагаў беларускага нацыянальнага праекту гэта былі менавіта людзі польскай культуры. Польская культура. Ну, то бок, гэта нешта звычайнае для мадэрных нацыянальных праектаў в этнічным памежжі ввогуле 19-20 стагоддзя. Такія самыя прыклады вы знайдзеце, напрыклад, паміж немцамі да чэхамі, славакамі да венграмі, іх там шмат. То бок гэта людзі, ну, часам смешанага паходжання, якія там выбіралі ты ці іншы бок вось свайго паходжання, сваёй генеалогіі, тое, што ім падабаецца больш. Пра гэта пісалі ў тым ліку і беларускія розныя вось мысляры, ну, напрыклад, Акудовіч старэйшы ў кодзе адсутнасці і гэтак далей. То бок прычыны былі розныя, але гэта насамрэч звычайная справа, і справа у данным выпадку, што менавіта вось людзі польскай культуры, яны ў значнай меры стаялі вось у кірма беларускага нацыянальнага праекту. Вось. І пра гэта, ну, просто кожнага часу гавораць ворагі гэтага праекту, там розныя Бондаравы і там Дзюкавы і гэтак далей. То бок, што там было усходняга? Там былі, канешне, людзі з усходу, і гэта таксама нармальна, таму што гэты праект ён ужо рабіўся як агульнаэтнічны, і менавіта на падмурцы вось этнічнага прынцыпу мы ведаем, як гэта бачылі айцы БНР. Вось. Але, ну, калі мы паглядзім, гэтыя людзі там з усходу, гэтыя прасторы, яны былі ў меншасці. Я гэта гавору менавіта як чалавек, чыі карані вось належаць да ўсходняй часткі гэтыя прасторы, але я, ну, не то чтобы вымушаны, я не бачу ў гэтым нічога кепскага, ну, я просто павінен гэта, ну, прызнаць, што, ну, гэта рэчайнасць. І чаму так сталася, мы ведаем не таму, што той самы Смаленск ён кепскі, а таму, што, ну, просто его раней знішчыла Масковія. То бок, вось захоп гэтая великалітвінская прасторы, ён пачаўся менавіта са Смаленшчыны. То са Смаленшчыны, раней з Пскоўшчына, але гэта трошечку іншая справа. І калі вы нават паглядзіце, як там змагалася смаленская шляхта, а інфармацыя ёй, і ў тым ліку мы на канале Смаленскай Рэспублікі вось выкладалі відэолекцыю расійскага, дарэчы, гісторыка, які пра гэта там гаворыў, што, ну, фактычна больш за стагоддзя смаленская шляхта, хаця яна вось і прызнала ўладу расійскай імперыі, яна не лічыла яе сваёй сапраўднай айчынай.
То бок былі ў тым ліку ў смаленскія экзулянты ў Рэчы Паспалітай, і дарэчы, ну, пакуль нехта падумае, што гэта датычыцца толькі людзей быццам бы польскага паходжання, гэта не так. То бок нават вось гэты расійскі гісторык, навуковец, ён там быў вымушаны прызнаць, што большасць гэтай шляхты яна мела, як ён кажа, беларуска-літоўскае паходжанне. Ну, то бок фактычна мясцовая. То бок гэта была частка мясцовага насельніцтва, гэта была ягоная аўтахтонная эліта, але гэтая эліта, яна ўжо крывіцкая, русінская, ліцвінская, як заўгодна, яна ўжо лічыла сваёй айчыннай Рэч Паспалітую Великае княства Літоўскае. То бок гэта было ў Смаленшчыне менавіта в 18 стагоддзі. І тое, што ўжо к канцу 19 стагоддзя ад гэтага, на жаль, нічого не засталося, але яшчэ заставалася тутэйшае насельніцтва простае, вось якое захоўвала крывіцкую гаворку, беларускую мову, яе паўночна-ўсходні дыялект. Вось, ну, гэта непростое, што вось такія смаленчукі, яны ні на што не ўздольныя, а таму, што ну просто фактычна яны праз сваю геаграфію яны першыя атрымалі вось гэты удар ад Масковіі. Таму мы ведаем, што беларускія патрыёты, беларускія нацыяналісты, якія прыядналіся да БНР, яны былі не толькі з захадняй часткі Смаленшчыны, але і з усходняй часткі Смаленшчыны, напрыклад, добра вядомы Ружанцоў. Так, такія прыклады былі, гэта тое, чым мы ганарымся. Але, ну, справа ў тым, што, канешне, тое, што беларускі нацыянальны праект стаў магчымым, гэта было дзякуючы менавіта людзям захадняга паходжання ды захадняга культурнага бэкграунду. То бок, таму проста казаць, што вось гэты беларускі нацыянальны праект, ён ад пачатку быў калгасны нейкі, і там былі вось людзі, якія былі варожыя да гэтая літоўская, літвінская, як заўгодна прасторы, ну гэта і хлусня, і гэта бессумленная хлусня, насамрэч. І мы гэта павінны разумець. І таксама вось важлівая рэч, чаму гэта так адбылося, не толькі праз тое, што вось захадняя частка, яна, ну, праз тое, што яна пазней потрапіла пад уладу, знішчальную уладу расійскай імперыі, яна больш захавала вось сваю ідэнтычнасць. Дарэчы, таксама як, напрыклад, страны Балтыі, то бок проста калі вы паглядзіце, эстонцы фіна-вугры і комі фіна-вугры, але, ну, я выбачаюсь, але комі патрапілі пад уладу Масковіі на некалькі стагоддзяў раней, і таму мы проста бачым вынікі. Вось, то бок гэта не простое, што комі такія кепскія, а ну гэта аб'ектыўныя гістарычныя абставіны. І, дарэчы, калі мы паглядзім, што часам адбываецца ў сённяшняй Гародні, у якой, дарэчы, жыве і Бондарева, то там асабліва адрознівання няма не толькі ад Магілёва, але і ад Смаленска, на жаль, часам. Вот. Хаця, канешне, трэба заўважыць, што вось, ну, розныя вынікі агульна вось гэтай знішчальнай палітыкі Масковіі, расійскай імперыі, Савецкага звязу ды сучаснай Расіі, ды і акупацыйнага марыянетачнага рэжыму. Вось, але трэба таксама заўважыць вось
апрача геаграфічнага фактару, і такі метагістарычны фактар, чаму так адбылося, што менавіта вось людзі заходняй культуры, яны сталі на чале нового нацыянальнага праекту. Таму што вось тыпалагічна, як гэта тлумачыць той самы Міраслав Грох, пра якога я ўжо некалькі разоў казаў, што былі праекты нацыянальныя у прасторы цэнтральна-ўсходняй Еўропы, якія мы можам дэфінаваць як этнічныя нацыянальныя праекты. То бок былі праекты, якія ішлі ад дзяржавы, і былі праекты, якія ішлі ад нацыянальных рухаў, у тым ліку інтэлігенцыі і там гэтак далей. Вось, і тыя праекты, вось, якія ішлі ад нацыянальных рухаў, яны будаваліся на этнічным падмурцы, і гэта, так бы мовіць, аднатыпавыя праекты. То бок прынцыпіяльна вось усе гэтыя праекты з усімі іх адрозніваннямі гістарычнымі, этнічнымі, культурнымі і гэтак далей, сацыяльнымі, што таксама важліва адзін ад іншага, але яны належаць вось да гэтага тыпу праектаў, якія з'яўляюцца праектамі прасторы цэнтральна-ўсходняй Еўропы. То бок і беларускі нацыянальны праект, і украінскі нацыянальны праект, які, дарэчы, у пачатку 20-го стагоддзя таксама атрымаў паразу, як і беларускі нацыянальны праект. Вось, але зараз мы бачым, што ён бере рэванш. Вось, гэтыя ўсе праекты, для якіх прыкладам у значнай меры, дарэчы, быў польскі нацыянальны праект, але не толькі ён. То бок гэта ўшло ў значнай меры ад аўстрыйскай імперыі, ад так званого аўстрамарксізму, альбо насамрэч гэта была нацыянальная сацыял-дэмакратыя, вось, якая аб'ядноўвала прыкметы, рысы нацыяналізму ды сацыял-дэмакратыі. Гэта ўсё з'явы цэнтральна-ўсходняй Еўропы. І таму менавіта тыя людзі, якія былі прычэтныя да гэтай прасторы, до гэтых думак, яны і сталі, так бы мовіць, культуртрэгерамі. І далей менавіта яны і працягвалі гэтую працу, ўжо калі фізічна, на жаль, Беларуская Народная Рэспубліка была знішчана, але інтэлектуальная традыцыя беларускага нацыянальнага мыслення, яна працягвалась тутака, яна працягвалась у Празе некалькі дзесяцігоддзяў. І менавіта Карлов універсітэт, ён для свайго часу быў прыблізна тым самым, чым быў Віленскі універсітэт для свайго часу у пачатку 19-го стагоддзя, з тым адрозніваннем, што Віленскі універсітэт ён быў інтэлектуальным цэнтрам протабеларускага альбо протамадэрнага літвінскага краёўскага руху, шчыльна павязанага, насамрэч, гэта таксама трэба заўважыць і прызнаць, з велікапольскім праектам. Гэтым нічога кепскага няма, гэта проста рэчыйнасць, якую таксама гэтыя сектанты спрабуюць замінаць. І у адрозніванні ад гэтага Карлов універсітэт для беларускай эміграцыі быў цэнтрам ужо менавіта нацыянальная беларуская эміграцыя, думкі ды руху.
І гэта, канешне, таксама было, як я пра гэта тлумачыў, часткай захадняга цывілізацыйнага прастору. Таму ну, я ўжо аднойчы пра гэта казаў, калі мы гутарылі пра Прагу, пра яе ролю для нашай агульнай прасторы. Але зараз просто гэта трэ удакладніць. І насамрэч нічого кепскага, здаецца, наадварот, што як гэта спрабуюць прадставіць гэтыя расейцы, што глядзіце, гэтая справа, гэтая з'ява гэтых палякаў, гэтых каталікоў і гэтак далей, то бок гэта чужынцы для гэтая усходняя прасторы, так, у тым ліку для Віцебшчыны, Магілёўшчыны, Гомельшчыны, Смаленшчыны і гэтак далей. Але, ну, насамрэч, гэта ўжо справа асабістага выбару, таму што як у Гародні сёння і нават у Вільні, на жаль, ёсць шмат ваты, ну, так бы мовіце, па-сучаснаму, так і у гэтыя прасторы ёсць людзі, якія імкнуцца да іншай мадэлі. І тое, што гэтыя людзі у меншасці, ну, гэта не гаворыць пра тое, што яны менш вартыя. Ну, наадварот, у значнай меры менавіта гэтая меншасць, якая імкнецца да іншых арыентыраў, усходняй часткі гэтая прасторы, яна з нейкага пункту гледжання яна нават больш заслугоўвае на павагу. Але пры тым, ну, гэтыя людзі, яны павінны проста разумець, што праз тое, што гэтая захадняя частка прасторы, яна больш захавалася, што яна больш была на той час ужо альбо яшчэ прычетная да цэнтральна-ўсходняй еўрапейскай прасторы, ну, уклад людзей з захадняга паходжання, ён был, ну, больш, чым з усходняй часткі, з уласна Беларусі, у тым старажытным сэнсе гэтага слова. Але, ну, канешне, гэта проста ўжо у значнай меры рэчы, якія зараз стратылі актуальнасць, і таму, напрыклад, калі мы паглядзім сёння на украінцаў, якія для нас павінны быць у значнай меры прыкладам, мы таксама там паглядзім, што калі толькі паўстала новая незалежная фармальна ў значнай меры Украіна постсавецкая, таксама п'емонтам украінскага нацыяналізму, нацыянальнага адраджэння быў толькі захад, то бок Львоўшчына, Галіцыя і гэтак далей. Але з часам гэта пашырылася на ўсход, таксама на ўсход, на поўдзень. І напрыклад, вядомы украінскі тэарэтык Мікола Рябчук, ён нават яшчэ ў 2000 годзе ён пісаў пра тое, што украінская менавіта нацыянальная справа, яна дасюль застаецца справай, ну, захаду ды цэнтру. А гэтая усходняя паўднёвая Украіна, гэта быццам бы, ну, такая крэольская Украіна, просавецкая, прорасійская, расійскамоўная і гэтак далей. Ну, мы цудоўна ведаем, што для гэтага былі і ў значнай меры застаюцца там нейкія падставы. Але мы ж ведаем, што потым там паўстал Азоў. Ну, яшчэ, калі гэта не быў Азоў, гэта быў патрыёт Украіны. І для такіх рухаў, як патрыёт Украіны, для іх менавіта цэнтрам вагі іхняй палітычнай стаў усход.
То бок гэты зарасійшчаны сход, і нягледзячы на тое, што значная частка людзей, якія там пачыналі прыяднацца да гэтага руху, яны былі доўгі час расійскамоўнымі, але вось праз тое, што яны пачалі сябе адчуваць украінцамі ды прычетнымі да украінскага нацыянальнага праекту, яны пачалі таксама вучыць і украінскую мову. Ну і потым мы ведаем, як гэта ўжо адбывалася у часы вайны. То бок вось гэта прыклад, таму што не можа з'яўляцца метой для такого нацыянальнага праекту просто так захавацца вось у пэўным гетта. То бок гэта тое насамрэч, да чаго імкнецца Путін. То бок што кажа Путін? Путін кажа, што вось цэнтральная Украіна наша, усходняя Украіна наша, вось паўднёвая Украіна наша, а вось у захадняй Украіне, хай там будет нешта такое, нейкі там Бандарштат, нейкая там рэзервацыя дэмілітарызованая і гэтак далей, гэтак далей. Відавочна, што гэта не можа быць нашай метой. То бок гэта просто змаганне, у яком таксама патрэбна ставіць амбіцыйныя меты. І гэта тое, што рабілі вось айцы, засноўнікі і украінскага нацыянальнага руху, якія імкнуліся да вялікай Украіны, і беларуска-крыўскага, великалітвінскага нацыянальнага руху, якія таксама імкнуліся да Великай Літвы, якая захопіць этнічныя крыўскія беларускія землі на ўсходзе. І калі Путін ставіць просто перед сабой меты знішчэння, разбурэння вось еўраатлантычнай супольнасці ды ўсёй архітэктуры, дык чаму там мы должны імкнуцца да таго, абы стварыць толькі там нейкае гета? Все адно он гэта гета захопіць, і няма просто ніякіх гарантій, што ён там таксама не правядзе денацыфікацыю, там саветізацыю, расіязацыю і гэтак далей. І мы цудоўна ведаем, што яны імкнуліся гэта зрабіць не толькі вось на ўсходзе Украіны, але і на захадзе Украіны, і ў краінах Балтыкі, і ў Польшчы, і гэтак далей, гэтак далей. Таму просто хопіць насамрэч спрымаць вось гэтую дэмагогію і супрацьпаўстаўляць адзін іншаму наш захад нашаму усходу, як у часы рэвалюцыі годнасці казалі украінцы: сход і захад разам. І вось гэта павінна быць гаслам і для нас.